кайфовать от того, что мы белорусы. Как бы, коли есть база того, что мы не русские, это уже не благо, это уже не зеро. Блин, молодые ребята, они классные внутри Беларуси. Та Саня, зразумела, што пасля Maybe Baby, блин, мы бы с тобой все конкуровали, тут вот вся эта Варшава журналистская конкурировала бы, как штосьці з ёй зрабіць. Бабок нету. Нет. Ну, это проблема. Любая первая перемога меняет контекст. Рай, шукай. Вот смотри, вот парадокс выпусков вот с такими людьми, как Наста. Все говорят, вау, какой классный выпуск. Можем все. А никто не донатит. Это, конечно, херово. Я думаю, что я вот про что подумал, что в этом году лето такое, что нам нават не треба было стараться его псовать. Оно само себе сапсовало. Вот такая будет думка. Ну, классная думка. Ну, лето, конечно, вообще такое. Ты видел еще, что в Беларуси происходит? Ну, как? Праз Еврорадио, может быть, бачу, где что-то. Ну, смотри. Зеркало. У меня есть фильтр успрымания Беларуси. И я весь час думаю, не как-то не хлушая самому себе, просто то, что я успрымаю это именно так. Треба глядеть, напевно, про ТикТок. ТикТок рулит. Короче, Беларусь плывет. Невероятно, там все затапливает, просто капец. Да, хутка Беларусь приплыве повисли к нам приблизно, так? Ну да, как, наверное, Барановический железнодорожник. О, класс. Видел? Это было здорово, да. Вообще, этот ТикТок. И все плывет, все течет, все изменяется. И для меня, знаешь, еще что? По погоде удивляет, там колодище, там просто какой-то невероятный ураган. Просто капец. Мне кажется, что... Я думаю, прекрасная тема для подкаста. Разговор о погоде, да? Да, простое, что как бы лето такое, что ничего не хочется робить. Мы попросили попрацаваць наших с тобой подписантов. Знову хочется сказать, что, как там Идрак казал, да, что коли будете кепска писать нам пытанне, то перамоги не будет. Але, тем не менш, у нас есть про что с собой поразмаўляць. Так что я прапановую, у прынцыпе, гэтым і заняться. Як ты на это глядзіш? Ці у тебя есть важные месседжи, якія ты хочешь донести публике? Не, месседжей дофига. Давай. Но давай начнем с вопросиков. Вообще, давай я скажу. Ребята, спасибо большое, что вы все еще кое-как донатите нам, допомагаете нам, тому що без вашої підтримки усього б гэтага не було. Не було б грошей на студію, не було б грошей на монтаж. Ми по-ранейшаму нічога тут не заробляем, але просто кайфуем от того, що є магчимість у вас так з вами комунікувати. І, Ослышка, дякую тобі великі за все, что ты для нас робишь. Вы пришли на «ты», да? Ну... Мне подобается, что ваши стосунки развиваются. Ну, бачишь, столько нам грошей задонатить. Это да, давай скажем про добрые речи. Мы не будем светить людей, але на минулым тыдні адбылася неспадзянка, і просто приехали люди, дали нам каперту і попросили подзяліць гэтай грошы на цябе, мяне і Ярослава. Не тое, каб я валідавал наш поспех выключна потому, там даюць нам бабкі ці не даюць, але гэта сапраўды было вельмі прыемна. Плюс гэта была гісторыя. Я папярэдне как-то шапачна по-русски кажуць был знаём, таму я как бы парушыў все свои протоколы бяспекі і поехал забіраць гэтыя грошы сам. І гэта сапраўды было прыемна. Чалавек сказал, я сказал, слухай, это вельмі шмат. Серьезно, это шмат. И он кажа, ну, как бы это не шмат, потому что мои дети будут это глядеть. И как было вельмі приемно, насамрэч. Простое, что как бы набор внешней верификации твоего там поспеха, твоей потребности, твоей там адекватности моменту, ён все становится меньше и меньше. Вось гэтыя гісторыі, яны сапраўды, ну, захвочваюць как-то там працягваць і нешта рабіць. Гэта здорово. Ну так, а і у мяне вось на гэты конт вялікая думка, цікавая думка. Ну, ты, можа, яе крыху разаб'еш. Карацей, я зараз рабіў відос про Каржа, про чалавека, які... Любимый жанр, да? Інтэрв'ю без інтэрв'ю. Ну так, ну справа в тым, што мне здаецца, што ў нас вось усе, ну, не ўсе, а справа в тым, што ў нас шмат топавых выбітных людзей, у якіх нешта атрымліваецца там у творчай сферы, яны вельмі закрытыя. Ну, то есть я маю на увазе людзей, якія маюць, ну, сапраўды вялікі поспех. Макс Корж, Слава Камісаренка. Не, мне падаецца розных гісторый. Это вельмі тэхнічная ўжо гісторыя, но але Слава Камісаренка там вельмі актыўна хадзіл да Дудзя.
Ну, ён хадзіў 2 разы. Корж, как бы, гэты чалавек, ну, то бок он схадзіў і на сваё адмысловае інтэрв'ю, которое абсалютна падвысіла ягоныя акцыі, таму што ў него было вельмі выніковае пра Славу. У него была вельмі выніковая нейкая восень, не памятаю, які гэта год. Это было ЧБД, і гэта был Дудь. Это был просто 2 фільтры, якія тебя робяць супер топом. Слава іх паспяхова прайшоў. Я не ведаю, пра спадзяку, ці пра што ён прыйшоў на камео пасля к Дзіме Раманаў. А Макс Корж гэта чалавек, які супер паслядоўны ў сваёй адмове размаўляць з медыямі. Нават, ну, то бок і Дудзю ён таксама адмовіў. І табе 4 разы. Не, яму 4 разы адмовіў, вось. І справа ў тым, што... Вы такія дадзеныя дакладныя? Ну, я шукаў, я правёў вялікую працу, якая большасць гэтай працы засталася за кадрам. І вось для мяне такое было, ведаеш, вельмі цікавая гісторыя пра тое, як некаторыя людзі, некаторыя зоркі беларускія будуюць менавіта свой поспех. І вось гэты поспех закрытасці. Вось я раблю сваё музло, збіраю стадыёны, раблю прыгажосць і ўсё. А вось мы, наадварот, мы вось ідзем у людзі, ідзем у народ, і вось сваю душу разгортваем, каб людзі вось так былі з намі на адной волне. Гэта вельмі прыкольна. І пры тым, што Корж пры гэтым вось вне пабліка, ну гэта неверагодна адкрыты чалавек. Мне потом пасля таго, як выйшаў мой відос, адзін хлопец піша, што, блин, класная гісторыя. І ён распавёў, што ў яго ў адзін дзень з Каржом радзілася дачка. І яны ў адзін дзень прыехалі яе забіраць. І ён такі падходзіць там, да яго, там, Макс, туды-сюды, і Корж там, ну, просто на простым кажа, класна у нас дзень сёння, да? І просто такія сидзяць, там паляць цыгареты, а нават маці, нават цёжа гэтага хлопца падышла, таксама там павіталася і гэтак далей. Ну і просто вот кажуць, мы сидзім на бардюре, палим цыгареты, размаўляем, ён такой кажа, типа, можа, все ж таки я ведаю, не фоткаешься, можа, сфоткаемся. Он говорит, не, все тут, пацанская гэта гісторыя, все тут твой найлепшы фотик. Так вось, і у мяне такая вот думка, чаму ты, чалавек такі інтравертны, ідзеш на гэтыя падкасты, размаўляеш, вось гэта вот все. Калі табе, ну, не ведаю, цікава, не цікава, мог бы будаваць свой публічны образ. А я не верю на закрытасці. Саш, перестань, блядь. Я агулам ты робіш нам вельмі вялікі камплімент, вельмі вялікую нацяжку наконт того, што там ты нас параўноўваеш па ступені, не ведаю, ўплыву ці па ступені цікаўнасці да нас публікі з Каржом ці Славам Камісаренка. Зноў ж такі, гэта людзі, якія прайшлі сваю верыфікацыю свайго поспеха праз, ну, і яны выходзілі праз расійскі, праз украінскі рынок і гэтак далей. Мы, как бы, лакальныя чувакі, гэта я не хачу нас абясцэньваць ні ў якім выпадку, тому што нам таксама патрэбны свае зоркі. І ў гэтым сэнсе я нават не заўсёды гатовы крытыкаваць нашу Ніву, якая піша там пра майго сабаку. У вас, дарэчы, з Рыгорам выйшаў топ вернуўся, і я бы хацеў адзначыць, якую форму набрала Роуда, ну, то бок в розных варыянтах стала супер цікава. Я не кажу, што было не цікава, но цяпер вось, то бок яна дадала какой-то самавітасці і дазволіла сабе выказваць таксама сваю думку, і таму мне падаецца, што как-то прагрэс сезона, ён належыць Роудачкі. То бок нармалёва, што там людзі пішуць пра майго сабаку, вось сабаку гэты раз нават з-пад фатэля вылез. Окей, няхай пішуць, таму што трэба ствараць таксама нейкі там сваю міфатворчасць. Але, ну, гэта розныя, Саша, абсалютна гісторыі. Тое, што мае там Слава Камісаренка, і тое, што мае Максим Корж, і тое, што мае, я не ведаю, Воля Лойка таксама, дарэчы, вот в паблік выйшла просто супер. Засталося да нас яшчэ пазваць, каб Воля была просто паўсюль. І самае цікавае, што пакуль што Воля сапраўды, яна не паўтараецца, яна паўсюль цікава. Это здорово. І Воля на нас памятаеш, калі мы сказалі, што Воля стала цікавей, чым Чалы. Воля на нас не пакрыўдзілася і сказала, што это піар просто для всех. Назвали, кого мы там назвали? Мы назвали Чалова, мы назвали Лойку, и как бы отрымливается, что всем нам четверым пиар. Ну, то бок, Воля мне это сказала, мы летели разом с ее в Вильню. Она сказала, идеальный пиар, так что Воля не покрыўдзілася, хотя покрыўдзіліся колішнія гейныя калегі. Вось, і нават выдалі са мной чат. Ну, shit happens. Вось. Таму, ну, ёсць у кожнага чалавека так ці інакш яскрава ці не яскрава выражаная нарцысічная частка. Плюс я уяўляю сябе як нейкі там паемнік думак.
І моя псіхатэрапія, напрыклад, то бок моя псіхатэрапія гэта не гісторыя пра тое, што я прапрацоўваю нейкі там траўмы з дзяцінства ці не. Я, дарэчы, для сябе вырашыў, што такое, што для у нейкім вельмі спрошчаным варыянце, што такое псіхатэрапія. Гэта навучыцца всем дараваць. Памятаеш, было супер папулярна, калі вось апошні там 7 гадоў, памятаеш, апошні 7 гадоў, конечно, памятаеш, стала модна вініць, абвінавачваць ва ўсім бацькоў. Мне падаецца, што пэўная частка прапрацаванасці гэта ім дараваць. Тое, што яны гадавалі нас у вельмі хіровы час, суперхіровы час. Ну і таму вось атрымаліся все гэтыя гісторыі. Бачыў, не у тиктоку зараз развіваецца там типа позірк, маўклівы позірк міленіалаў. Вось гэты позірк, дзе ты разумееш, што ты глядзіш на чалавека як на гаўно, да? І ты нічога не кажаш, ты просто вот так вот і уходзіш. Ну, вот такія вось рэчы, што бок такі цынізм, непрапрацаванасць нейкая, адсутнасць пэўнай эмпатыі і гэтак далей, гэтак далей. Дык вось, псіхатэрапія, так аб усім дараваць, стаць вышэй за гэта і пайсці далей, як варыянт. То бок моя псіхатэрапія зараз, это я просто... Мне жонка кажа, я не затыкаюсь. У меня есть 50 хвилинов, и я выкидываю все, что я подумал за... Ну, это такой подкаст на одного человека. Я все выкидываю, и периодично она мне распавядае, что это может быть с психологическими кропки гледжання, як я там реагую. Тому просто, ну, я вот какой-то, как это, паемник, носьбит информации, вот у меня есть обмежаваны объем. И тому вот я это все выкидываю у том лику, и мне про это становится добро. Потому что так само вельмі прикольно, когда ты приходишь до микрофона, и ты не до конца ведаешь, что ты будешь казаць. Плюс мы с тобой там сутыкаемся, и ты даешь нейкі там кропку гледжання свою, я даю свою, и мы пашыраем наш агульны аб'ём сваіх там думак. Таму ўзнікае вось такая гісторыя. Ну, плюс как бы как-то ад скверны избавиться таксама час ад часу, потому что я могу в своей... Калі б я весь час жил у дыалогі с самим собой, мне падаецца, это могло бы вельмі кепска скончиться. Блин, Драка хочется процитировать. Про то, что у него был в одном из стендапов офигенный разгон. И Драк в суперформе. Да. Чувак, вот у него выходило опошние там две публикации, и там супер смешно, и больше, что мне вельмі падабаецца, калі мы нават робім нейкае супрацьстаянне, хто з'ехаў, хто не з'ехаў, это складаная камедыя. Гэта гісторыя пра смерць, это гісторыя пра там дзяцей і гэтак далей, і он вельмі круто гэта зрабіў. Ну это из старой программы про то, что типа самые сложные клиенты у психологов сироты. Чё им вообще прорабатывать, на кого все это вешать, все эти детские травмы? Это да. Ну, в целом, и Драк вообще класс. Короче, если хотите, чтобы здесь и Драк сидел, напишите нам и лайков поставьте, пожалуйста. Адзіная праблема з Драком – гэта яго славіць. Я спрабую Драка славіць для мовы на новы. И это вельмі складно. Рассказать, как ловите Драка? Короче, расскажи. Идешь в Черноморку на Гжибовской. И там сидит Драк. Он там сидит с Чапаряном. Угу. Я такой, типа, вау, офигеть, Драк, Чапарян, мы вот недавно виделись, пришли, поздоровались там туда-сюда, и Чапарян пошел моего собаку гладить, там все дела. Я смотрю, там Вероника стоит, что-то снимает. Я говорю, ты что, сняла хоть Чапаряна? Она говорит, нет. Ну, Чапарян, кстати, очень крутой, очень глубокий чел, и очень неплохо у них дела. Кстати, в Локале идут, они... ночной стендап фигачили в 00:00. Он говорит, уже и Драк, приглашаем тебя, приходите. Я говорю, не, мы уже спим в это время, поэтому как-то так. Я вчора заснул в 23:00, все, я отклал. Мы глядзім зараз з Алінай, не можем даглядзець «Под сонцам Тасканы» называется кино про американскую письменнику, якая переехала жить кудысьці под Сиену. И я тебе хочу сказать, что атмосфера американских фильмов 90-х – гэта magic. Ну, вось настолькі, вот яны лепей за ўсіх паказвалі «Раство», напрыклад, да? Гэта атмасфера і «Адзін дома», і вось там яны таксама паказалі, і ты просто туды занураешься, і гэта нібыта, я не ведаю, гэта пабег ад рэчаіснасці, абсалютна. Так што, да, напишите, ласка, на конт Драка, і не забудьте, ласка, кінуць грошкі, тым больш, што, калі ёсць магчымасць, тым больш, што у нас был год подкасту. Да, кстати. Ты думал, что мы хотя бы год продержимся? Слухай, план быў, шчыра, заявіць гэта і камусь прадаць. План говно, не реалізоўваецца. Але ў выніку гэта ўжо стала какой-то звычкай, і ведаеш, все приходит к тому. Мне падаецца, что это такая, не ведаю, я не з'яўляюся вялікім адмыслоўцам у тэарэтычнай частцы медыяў, але мне падаецца, што зараз все ідзе к такому амерыканскому варыянту, што доступ да цела это уже супер эксклюзив, і по факту гэта уже нейкая там перамога. Таму што праз вузасць медыйнага поля атрымоўваецца тое, пра што казаў Халезін.
Халезін сышоў з медыяў з публічных каментароў так што ў выніку гэта яшчэ абмяркоўвалася там гэта абмяркоўвалася ў любым выпадку карацей ягоны понт про тое што все стаміліся все ходзяць по колу адны і ты ж людзі і што ён сябе ў гэтым не бачыць вось таму мне падаецца даволі нармалёвым мець какой-то, не ведаю, свой телеграм-канал, ці яшчэ што-нибудь. Я, дарэчы, думаю, што трэба зрабіць телеграм-канал, вось калі ў цябе бывае актыўная частка, і все там валіцца. Там мова на нову выйшла, тут выйшла там колонка на Deutsche Welle, тут выйшла Маліна, тут заглянь сонца, тут нешта будзе, і это можна все аб'яднаць в какой-то один телеграм-канал, просто шчыра самому западло весці. Так у тебя ж есть такой жизнь. У меня есть, нет, у меня есть жизнь Маліна адмыслова под проект, зразумела. Это пакет такой. Але, і, дарэчы, разглядалі варыянт, калі все толькі выйшла, разглядалі варыянт, каб і на Маліне был Инстаграм, але я тады хацеў развіваць менавіта свой Инстаграм, і это, в принципе, все атрымалася, потому что мы стартавалі з 4000, а цяпер толькі падаю. Вось такая вось гісторыя. Што, будзеш адказваць на пытанне? Ну что, мы тут для этого и собрались. Но что ты знаешь, как-то лампово трендим. Вот прям. Ну так давай на фоне этого лампового и потрендим. Какую бы ты сейчас музыку подложил под наш трендеж? Я не ведаю, Саша. Шум дождя. Или шум моря. Че, на отдых? Поедешь куда-нибудь? Нет. Не поеду. Поеду только в ханимун поеду. Куда? Медовый это месяц. Шавушная какая-то? Медовый месяц. Как ты сказал? Ханимун. Это по-английски. Ты же будешь английский. Так я услышал хаммун, и я такой думаю, хамам, Саша. Звучит как что-то, как шаурма какая-то. Нет, я поеду только в ханимун, и спадзяюся, что будзе магчымасць, і будуць грошы для таго, каб съездзіць і адзначыць тое, што мы ажаніліся. Мне, дарэчы, задалі пытанне, ці Мікіта, вы сапраўды ажаніліся? Бо нідзе не было відаць пра вяселле, а называць яе жонкай. Па-першае, якая я мразь, што смею называць жонкай. Нас да гэтага часу не прызнала Польская Рэспубліка, што мы афіцыяльна ажаніліся, і мы займаемся тым, што Аліне ўжо далі падсведчанне аб нараджэнні польскае, мне нібыта таксама зрабілі. Гэта азначае, што нам застаўся адзін крок да ўмейсцавення, да таго, каб польская дзяржава прызнала, што мы афіцыйна там ажаніліся. Па-другое, все прекрасна было, нават калі я гэтага не хацеў, потому что у гэтым жыцці існуе наша ніва. О, давай. И по-другое, как бы я уже просто разумею, потому что, коллеги из нашей Нивы побачили абрончку, я не ведаю, как это по-беларуску называется, абрончку, перстёнак побачили у Алины на руце, и они стали уже писать, вельмі ветліва, вельмі нармалёва, але мы вырашылі, что не будем про это казаць. А пасля, у нас с тобой мы и распавялі. Так что, как бы, не хочется казаць человеку, які задаў табе пытанне, зрабіў табе ласку, критиковать наконт того, что надо лучше готовиться к вопросам, але на то выгляда, на то і ў прынцыпе падобна. Блин. Ты памятаеш, дарэчы, как ты пасля папярэдняга нашага выпуска трапіў на нашу Ніву? О, да. С самым нешаканым, гроза первокурсниц. Змей Горыныч, да. Короче, а можешь рассказать про вашу свадьбу? Как я к ней готовился? Как ты готовился к зуму, які доўжыўся 7 хвілінаў, скажи мне? Ну вот, я купил шампанского. Мы с Вероникой сидим, все, думаем, сейчас как поздравим. А в итоге там все вот так. Мы даже безалкогольное это шампанское налить друг другу не успели, потому что как, все? И это все? Что происходит? Но было прикольно. Мне сподобался. Мы пошли после с Алиной апранулись пригоже, пошли в фотобудку, пофоткалися и поели. И все, и вернулись домой, выгуляли собаку. Как бы все аккуратно так, як бы нам хотелось. Але у ідэале я все равно думаю про то, что хочется пожить, как-то устаканить херовое лето и турбулентность, и нармалёва, зладзіць нейкую церемонию. Все равно, как бы, как было и нейкая для чаго ты? Яйца лишь. Фуджи, все будзе, не пераймайся. Каб была і нармалёвая сукенка, каб сапраўды, каб адбілася гэта все. Так это ж людей надо звать. Людей, можно и без людей. Минимально некую колькость позовем, и все. Сколько? Давай. 0. О, а давай так, короче. Мы берем, если вы донатите нам. Окей, глядим. Что нам написали? Меркование. Это было не пытание, это было меркование. Можно разогнаться. Меня вот в последнее время трогает вопрос с количеством качественного, развлекательного бел Ютуба.
Это про Идрака. Я что вот чет? Вот это мы, белорусы, да? Ладно, все, выбачьте. Ты такая, я чет стала залипать в Укр, YouTube, и я в восторге. Продакшн, темы, форматы, заебись, все. Хз, что и кто должен с этим делать, и я понимаю, что все упирается в бабки. Но вот вам, maybe, тема для размышления вслух. Что думаешь? Бабок нету. Все, подумали? Ну, на самом деле, самый главный вопрос – отсутствие денег, потому что даже в украинском ютубе там «Львы на джипе», и вот у них там супер бенгер было шоу «Подкаты». То есть механика... Там на вот Янке, по-моему, ходил. Да, механика очень простая, текстовая шутка, подкат, и там, как в Тиндере, тебя влево-вправо, и все, они берут суперзвезд, приглашают там каких-то медийных... У них есть зорки. Ну круто, да, но они приглашают медийных или красивых людей, и там к ним девочки или мальчики подкатывают. И даже там шутки в это шоу пишут много-много авторов. Украинцы, мне подается, великая нация. Я на вас з войсковых зарубили зорок, селебрити. Да. Это круто. И большие деньги, ну, небольшие деньги, достаточно большие деньги, которые, допустим, вот нам снять пару выпусков, это вот за одну шутку. Вот и думайте, как говорится. Но меня восхищают в украинцах, как они офигенно промоутят сборы. Военные сборы. Это просто что-то невероятное. Бубудук там, я памятаю, он такие песни спевал. У них есть ребята, которые играли в Лигу смеха. Это аналог КВН, и только там со своими правилами, и при том, что его делали там Чевурин и еще какой-то редактор, прям супер топовые украинские ребята. Они приехали делать свой продукт, и там была команда, что Воробушек, театр абсурда Воробушек, и вот эти вот ребята, которые супер прокачались в сценарных вещах, они сделали группу Bad Street Boys, по-моему. И вот они с Дантесом делают офигенные рилсы, тиктоки на сборы. Это невероятно талантливо. Просто я из последнего, они на Atlas Weekend делали тикток с песней про сбор на мотив 911, с Вакарчуком. То есть, прикинь, там масштаб. То есть, они там стебутся, там что-то про то, что вот они поют по 9.1. Это сбор на дрон, что сбивает... На что-то на ПВО, что сбивает дроны. И это все в машине. Прикинь, звезда типа Вакарчука заходит, типа, что, куда поедем? И они сидят и дальше разгоняют. Невероятно смешно, невероятно классно, что даже я после этого пошел и задонатил на этот сбор, потому что, это очень круто. Или у них там... У этих же ребят был ТикТок под Новый год, типа про что-то они пели, типа на мотив Мэри Кристмас, там что-то, там что Санта придет в нормальную семью, а в плохую семью придет СБУ. Короче, то есть там невероятно круто, невероятно смешно, и, это супер талантливо. И это, опять же, школа. У нас, к сожалению, мне кажется, люди, которые работают в развлекательном, юмористическом контенте, им достаточно сложно жить вот на тот же стендап. То есть это делают единицы, многие работают, подрабатывают где-то, а стендап это для души. И я просто уверен, что наши бы тоже могли бы, если бы у них была возможность сконцентрироваться и заниматься вот прям творчеством. Особенно тяжело это сделать в эмиграции. Я згоден с тобой, при этом я хотел бы означить, что локал становится таким центром притягнения, потому что там отбывается шмат чего. И ты был на мероприятии ЦНИ, Центр новых идей, где приезжал Микадо, то бок это как минимум как кропка збора нейкая, где можно замутить больш-менш все. Там каля 100, калі не памыляюся, пасадкавых месцаў. Да. Гэта насамрэч здорава. І гутаркі гэта вось той забаўляльны контент. Але гэта я не могу сказать, что это адзінае шоу, потому что нешта робіць таксама Local Life. Ребята в Вільні, таксама по 500, калі не памыляюся, называецца гэта шоу. Вельмі бы хацелася, каб гэта быў не разовый проект, а то ведаеш, у нас адносна, ты разумееш адразу, колькі быў тэрмін дзеяння гэтага гранта, і разумееш, як гэты проекты знікаюць. Людзі нібыта адны і ты ж, а проекты все меняются. Так, згодна, што няма бабак, і, дарэчы, трэба значыць, што Слава Камісаренко, дзякуй Богу, вкінулся в этот локал, і насамрэч чалавек зрабіў добрую справу таксама і для беларускай нейкай культуры масавай, таму што вось гэта развівае из Варшавы, але развівае безумоўна. Мне очень кажется, что они классно работают сейчас скажу, они классно работают вот с теми же Local Life, они
заявляют новых комиков. Мне там интересно наблюдать за девочкой, которая прям в начале там что-то просто выходила и имела там какие-то свои 3, 5, 7, 10 минут, а потом сейчас она уже более-менее узнаваемое лицо. Я сейчас вот я ехал сюда, слушал новые Local Life, она там уже отвечает за голосы зала, за которые Паша Кривец. И люди вот так потихонечку имеют какую-то там узнаваемость. Я тобі ще хочу сказати, з уліком того, що відбувається у гэтым мігрантскім житті, наколькі гэта, насамрэч, не просто, не хочу скардзіцца і там енчыць, але пры гэтым людзі збіраюцца і выдаюць контент. І это здорово, потому что, але гэта вельмі цяжка. Я паглядзеў, Саша Калінка выпусціў офігенны канцэрт, сур'ёзна. Как бы это там вельмі каротка, 27-30 хвілінаў, але гэта настолькі шчыльна, гэта настолькі якасна, і я разумею, што некаторыя ягоныя шуткі я чуў у 21 годзе. То бок чалавек 4 гады працаваў на гэты канцэрт, разумееш? Наколькі гэта все цяжка, і как было бы, конечно, здорово, каб у нас была масавая культура, каб у нас был шоу-бізнес, і людзі маглі разумець, што базавы ўзровень дзеля того, каб заплаціць камуналку, паесці і чыста апрануцца, у іх закрываўся бы за кошт гэтага мастацтва. Пакуль што толькі марым пра гэта. І гэта сапраўды нейкае дасягненне. Но я тебе скажу, вот в белорусском наземном, не нашем островном, за островное сейчас опять придется извиняться, как одному человеку, который к тебе на интервью ходил. Мне очень нравится, там есть офигенные ребята, молодые, они фигачат Трафальгар, по-моему, оно называется. Они в ТикТоке фигачат очень смешные ТикТоки, молодежные. То есть там у них есть рубрикатор, типа тот самый стендап времен твоих родителей. Там выходит парень такой, типа, как Петросян. И он там, типа, весело живем и какую-нибудь шутку. Это собирает очень большие цифры, очень большие просмотры. Есть Женя Буракевич, который тоже делает там простая мысль, типа очередная мысль белорусы, какие-то узнавашки. Это который на онлайне стал працаваць? Да. Узнавашки, и он тоже прям очень смешно там разгоняет. И классно, что есть такая возможность, что ребята стараются тут, там, кое-как что-то делать. Но мне в этом плане, знаешь, очень грустненько, что после там 20-21, вот была Лига КВН БГУ, и там было прям... все молодые ребята шли туда, которые хотели заниматься юмором, что-то учились, писать какие-то шутки. Я там тоже, кажется, в свое время там 2 игры сыграл, и потом понял, что лучше буду заниматься журналистикой, чем юмором. И это было прикольно. Сейчас, насколько я знаю, там такой истории нет. Грустно. Я не ведаю, не могу ничего сказать. Поделюсь 2 думками. По-перше, у меня был жарт свой внутренний про адлигу, потому что на онлайнере узнавляюць каментары. 5 гадоў прайшло, і вось зараз з прэмадэрацыі у раздзеле тэхналогіі вяртаюцца каментары. Але, наколькі я разумею, в ТикТоке, не в ТикТоке, а в Телеграме, ніхто гэты каментары по тыпу там не... то бок іх, безумоўна, адсочваюць, але, все як ёсць. І яны сабе падпісалі, онлайнер падпісал сабе гэтага хлопца, британца в кислотна этом. Блядь, как его поносят просто... Пачынаецца, я упэўнены, што эти людзі не глядзяць, што ён там казаў, і там пачынаецца такі фестываль. Просто я не мілоснік, не аматар ягонай творчасці, таму у меня есть такое западло, што я адразу гляжу, хто там, хто пачынае, і першы же каментар адразу, это мы праматываем. Пытанне, ці Саша заўзе за нашай каманды у Еўракубку, і чаму? А я не гляжу. Я гляжу толькі вынікі, і ўсё. То есть такое. Слухай, у меня просто... прайшлі, малайцы, не прайшлі, не малайцы. Мне падаецца, што беларуская журналістыка футбольная раней была, мне падаецца, што она была пізжа, чым сам футбол часамі. Не кажам пра перыяд дамінацыі БТ. А цяпер мне падаецца, што журналістыка ў любым выпадку будзе існаваць праз тое, што ёсць букмекеры. Вось, што думаеш о калегах, якія зараз разганяюць подкасты і таксама разганяюць твае жанры, у якіх ты быў піянерам у беларускай журналістыкі спартовай? Слухай, я радуюся. Мне классно, что люди, что есть хотя бы людям, что посмотреть. Понятно, я нет-нет, да сам посматриваю эти проекты, и, прикольно. Но сам футбол я не смотрю, и мне просто хочется, чтобы там что-то росло, что-то развивалось, потому что
Блин, ну оно не может стоять. Ну, то есть не может быть все это забито гвоздями, досками, там саркофагом, как когда ты говорил, Татур, закрыто и все такое. Люди смотрят что-то, у людей появляются там новые герои. И мне, кстати, очень грустно от того, что не все можно говорить, не все какие-то вещи происходят интересно. Например, вот была в Федерации футбола сейчас недавно выборная конференция. Ну, я так... Одного человека выбирали, да? Сначала было 3, потом 2 дали самоотвод. Короче, классика. И выбирали по итогу с одного человека. Но мне так хотелось почитать какой-нибудь репорт. Типа, как там, что было, какие-то вопросики. А этих вопросиков нет. Ну, то есть, из-за того, что трибуны там нет, ну, не может быть внутри страны. Внутри страны люди, которые там ходят, ну, это так себе вообще неинтересно. Хотя, казалось бы, сейчас не хочется брюжать, но в наше время мы там онлайны всякие делали. Я делал с Румасом фотку, блин, когда он уходил и все такое. У меня было интервью с Невыгласом, где он распавёў про то, что Лукашенко сказал, калі сборная Беларуси проиграла Италии, сказал, что колхозной команде проиграли. Разумеешь, какой узровень был дозвол ранее? Да, и мне, кстати, очень жалко, что нельзя сейчас в таких условиях вообще что-то более-менее критическое выдавать. Ну, и даже не критическое, а настолько уровень самоцензуры большой, настолько он глубокий, что люди просто не могут какие-то вещи более-менее интересные делать. И, это проблема, потому что журналисты переживают, боятся что-то задавать, какие-то вопросы. Футболисты боятся задавать и уточнять какие-то вопросы. Но, знаешь, вот для меня было очень интересно, когда Неман играл с Кошице первый матч, и на одной из задними из ворот был мини-фан-сектор БЧБ. Меня так просто удивила эта история по поводу того, что Павел Савинский забил гол и посмотрел на БЧБ. Я такой, что вообще отбывается? Ну, то есть, какая-то такая мелочь, но... И ты думаешь, тогда Павлу Савинскому за то, что он посмотрел на БЧБ, сейчас еще что-нибудь прилетит. И это такое... не очень веселое. Но у меня, как ты знаешь, отболело это все с футбиком белорусским. И я время от времени смотрю, что там происходит. Мне интересно вот такой, знаешь, формат как раз живой, где вот я смотрел, как кто-то ходит, что-то снимает, общается с людьми и так далее. Потому что, это всегда жизнь, она в любом случае какая-то будет. Но в матче я вообще не смотрел. Слухай, я падтрымліваю всю гісторыю наконт того, что люди вось ходзяць, робяць нейкія апытанкі, это здорово. Гэта жыццё сапраўды. І там есть гэты беларускамоўны хлопец, які там каля галерэі нешта робіць. Шэнкарэнка Ілля. Да, так. І ведаеш, таксама, табе, шкада, што сітуацыя неадэкватная, таму што вось хочется, каб это развівалася на сваім месцы, хочется размаўляць з такімі людзямі, хочется аб'ядноўваць всю гэтую энергію, таму што атрымоўваецца, выспачка наша, все далей. Хаця, зразумела, мы таксама займаемся тут важнымі рэчамі, і тое, што нельга рабіць у Беларусі, мы можам тут нейкім чынам захоўваць, хаця б беларускую мову. Дык вось, я што хочу сказаць, што я падтрымоўваю, я таксама вельмі рад, цешуся за калегаў, што яны, сапраўды хаця б захоўваюць гэты выручняк. Але мне падаецца, што людзям, якія называюць свой там канал ці паблік мінскія патрыкі, мусіць быць ганебна сорамна. І это якая ж праблема з ідэнтыфікацыі, якая адсутнасць павагі да сябе, што вы настолькі калькуеце Маскву і што она у вас у галаве настолькі, важная. Нема праблемаў. Я разумею, што у меня так склалася жыццё, я ўсё жыццё бегу там на захадзе. Як нарадзіўся в гэтым Хабаровску, да, на Дальнім Усходзе, так і бегу там на захад. Але гэта гісторыя не... то бок, окей, калі умоўна кажучы, у меня в галаве какая-нибудь Варшава, але сэнс у тым, што на першым месцы мусіць быць сваё. І вось гэта просто на задніх лапках перед Москвой. Это давай тогда. Maybe baby. Чё скажешь? Все здорово, кроме КЗшного стяга.
Все. Как бы то, что гэта культура, безумоўна, то, что... Я ж табе кажу, это цікава, Варушняк. Мне бы хотелось працаваць, мне бы хотелось размаўляць з Шыкаренко, калі б можна было, і калі б Шыкаренко за гэта галоўнае, каб ему нічога за гэта не было. Мне было бы цікава. Зразумела, што пасля Maybe Baby, блин, мы бы з табой все канкуравалі, тут вот вся гэта Варшава журналісткай канкуравала бы, каб штосьці з ёй зрабіць. Я просто не ведаю, я не адсочваю. Магчыма, ну, людзі, якія на зямле працуюць, ну, взяли там інтэрв'ю, это было цікава, нейкі там Варушняк. Ну, просто я это успрыгнул праз фильтр обычного вечера. Вот. Это новый проект Марины Менцевой и Кости Каверин. Слушай, ну я офигел от того, насколько это бахнуло. И вот как раз-таки эта история немножко подчеркивает классную мысль, которая говорила мне в видео про ТикТок Лиза Ветрова, что вот мы, как бы там, может быть, Патрики, может быть, еще что-то. Но когда чувствуют белорусы, что типа откуда-то прилетает там с востока, мы такие, оп, достаем. И, ну, и вот Казастяк, ну, он такой, типа, на минное поле захожу. Он такой, знаешь, типа, для меня, в моем представлении это было странно, но... разве могла она под другим флагом что-нибудь это сделать? Так вот, но тот флешмоб, который был, он, ну, я так понимаю, что все-таки он где-то был сверху спущенный местами. Думаешь? Местами, да. Ну, то есть местами, да. Но именно тот порыв первый, который типа вот прям начали поддерживать, ну, это было прям прикольно. Знаешь, то, что мне напомнило вообще вот этот флешмоб, для меня это Ксения Дигелька вот современное было. Ну, я тебе серьезно говорю, ну, то есть такой... Дигелька в современном звучании. Вот такое, типа вот, даешь мини-юбки короткая, узкая, вот это вот. И тот патриотизм, это прикольно. Ну, ведаешь, слухай, мы так само, у нас атрымоўваецца, как паглядзіш, что у нас Андрей Павук, чалавек, які прыдумаў Ксенію Дигелька, і які прыдумаў чырвоную зелень, разумееш? То бок гэта неверагодны прадусер, які вось зараз працуе дворнікам і мяце там лісця дзесьці ў Вільне. Да, и, кстати, вот продолжая эту тему, блин, молодые ребята, они классные внутри Беларуси, они реально крутые, и я там смотрю на, благодаря ТикТоку, там, НК, вот эти все ребята, которые, она хочет заехать в Минск, можешь не брать трусы, и там тусовки круче Москвы. Я такой думаю, наше все, где-то мы вот в этом плане молодцы, хоть и ездят в Москву, в Москве там развивается, что-то двигается, и, ну, блин, понятно, что не может он в другую сторону развиваться и двигаться, но это очень прикольная история, что даже несмотря на то, что вот они в сторону России, на российском рынке, но везде у них Беларусь, везде вот какие-то вот прям подчеркивания, и эта идентичность все-таки есть у нас. Нормально. Ну, ты молодчина, Саша, что бачишь, во всем все добре. А ты что? Давай, ты должен засрать тогда, получается. Я не хочу ничего засирать. Ну, я разумею, что, ну, сори, как бы, за Москву тебе не впаяюсь административку ці криминалку, а за умовно Варшаву ці Вільню, і нават за беларускамоўную Беларусь, за какой-нибудь беларускамоўны, ну, супер такой беларускамоўны і беларускі Мінск тебе что-нибудь впаяют. Слухай, ну, я таксама до 32 гадоў у меня Москва во лбу как зорка гарэла. Ну, блин, ничего, бачишь, как-то перелопатили и нормалёво. Тому, как бы, коли есть база тое, что мы не русские, это уже не благо, это уже не зеро. Тому я думаю, что они там, конечно, там, может быть, будет проблема со школьниками, потому что там кажут, что идеология, ну, она уже такая жудасная. Але, ну, я не специалист в этом. Я просто, спадзяюся, веру ў лепшае, и как бы з чаго мы сегодня с тобой пачыналі, что там детям будешь что глядзець, и про историю, и про просто галерею нейкіх портретов поглядзець у там твоим проекте, моим проектам, поглядзець твой топ, напрыклад. Ну, я спадзяюся, что будзе захоўвацца просто материал, на якім люди хусенька научатся, что такое, ну, нармалёвая глыбінная Беларусь, а не тое, что пераписаны Москвой в учебник по истории Беларуси. Будут жить на улице Федосюка. Это пиздец. Это просто. Вот Минские Падрики и Федосюк, это просто какой-то... Это меня выносит. Глядзі, нам прапаноўваюць разыграць запрашэнне на фестываль «Грай». Грай, шукай. 5.09. Откуль ты ведаешь? Я не ведаю просто. Мне распавядуць. 5.09, да? Выступаюць хто у нас? Давай поглядим. Навибенд, Крамбамбуля, Ива Сатива и еще кто-то. Петля пристрастия. Петля пристрастия. И
и Сводос и Ничус. Это поляки. Ну, как бы, ну, наши. Подляшча. Трэба придумаць какой-то конкурс для того, каб мы разыгралі з табой 5.09.2025 17:00. Это будзе в Варшаве в Прагрэсе. На летней сцене. Напэўна. Трэба разыграць 2 квітка, Саш. Давай. Какой конкурс? Ну, написать в комментариях, на кого вы больше всего хотите послушать и почему. Все? Дай бог. Ты не будешь вести? Нет, меня не запрашалі. Меня никуда уже не запрашаюць, разумееш? Меня только паснедаць жонка запрашае час ад часу, і то добра. Глядзі, спрос на беларускую мову вышэй, чым прапановы, альбо прапановы больш, чым запатрабаванне? О, гэта табе пытанішка. Я не ведаю, Саш, мне падаецца, што у меня крышачку уже мне крынці голову праз тое, што адбываецца. Магчыма, табе больш гэта зразумела. Ты як чалавек, які расійскамоўны застаешся, як табе падаецца са стороны? Ну, слухай... Я-то уже ангажаваны, у меня і мова на новыя залез. Я ведаеш, я заўсёды казаў, што беларускую мову трэба развіваць так, каб гэта не было толькі пра культуру, палітыку, ну і моўныя перадачы. У выніку я займаюсь культурай, палітыкай і моўнымі перадачамі. Гісторыя яшчэ. Вось, што думаеш, наколькі запатрабавана беларуская мова? Слухай, ну, я намагаюся размаўляць з людзьмі, якія вось адмыслова беларускамоўныя на беларускай мове. Ну, то есть гэта такі, ведаеш, нібыта тумблер у мяне пераключаецца, і калі я запрашаў на свае народзіны вершаванкай на расейскай сваіх сяброў, адзін з сяброў мне адказаў на беларускай. Гэта было просто таксама сцішочкам, вершыкам на беларускай. Гэта было прям класна. І тут мне здаецца, што трэба рабіць, як ты робіш на беларускай шмат, рабіць, як Наста Белліт на беларускай шмат, рабіць, просто рабіць. Але мне з-за таго, што, напэўна, у мяне шмат праектаў, у мяне вось няма... На сёння, на жаль, няма гісторыі ў тым, што мне просто хутчэй і зручней напісаць па-расейску і ўсё ж такі не перакладаць у галаве, як гэта будзе па-беларуску. І тут зноў праблемка ў тым, што не хапае крыху часу. Каб часу было крыху больш, то я бы больш, каб зрабіць больш якасна, каб не змарнаваць, каб выдаткаваць больш часу на тое, каб напісаць нейкія падводкі на беларускай, прагаварыць нейкія падводкі на беларускай. Ну, гэта было б значна лепш. Ну і справа ў тым, што вось калі мы з табой пішам падкасты, я час ад часу пераходжу на беларускую, але гэта таксама такая, ведаеш, больш працы. І я так крыху больш павольна, больш медленно размаўляю і крыху больш дрэнна фармулюю думку. І мне гэта не падабаецца, бо хочацца, каб думка была прям ляцела. Да, гэта праблема. Ну, але пытанне было наконт запатрабаванасці. Мне падаецца, што патрэба ў беларускай мове, ну, каб, ну, не ведаю, там стаялі людзі вось на парозе і прасілі, она мінімальная, на жаль. Цалкам разумею, то бок людзі прыязджаюць в эміграцыю, пачынаюць вывучаць мову той краіны, дзе яны жывуць, і гэта важна, безумоўна. Бачыш, наша з тобой агульная сяброўка Святлана Ціхановская таксама трапіла пад гэтую раздачу, што па-літоўску не размаўляе, разумееш? Дарэчы, вельмі складаная мова, але, ну, мне падаецца, што я тут нават супярэчыць не магу літоўцам наконт таго, што, ну, в іх краіну прыехалі, плюс у них такая адэкватная фобія расійскай мовы. Вось. Ну, а наша задача людзей, якія ўжо перайшлі на гэтую беларускую мову, не душніць, безумоўна, не токсіць, не рабіць, не прызнаваць нейкімі вычварэнцамі ці ворагамі людзей, якія працягваюць размаўляць па-расейску, а вельмі джентл, спакойна, на сваіх софт-скілах, на софт-пауэр таксама прасоўваць гэтую беларускую мову. Ну так, і ўвогуле, ведаеш, вось беларушчына і... Я зразумеў, што беларушчына... Ну, вот была гэта фраза, мяне навучылі, што беларушчына не для слабакоў. 100%. Беларушчына яшчэ, ну, яна табе карысці, вось базавай, не прыносіць ніякай, просто зэра. Только будут токсики, что вы не так нешта робіце. Тэмы апошнім часам у нашым асяроддзі таксама такія сабе. Как бы забаўляльнага контента на беларускай мове не шмат, але как бы все пакрысе нарасце развіваецца.
Ну так, і тут справа ў тым, што гэта не прэтэнзія, гэта тая гісторыя пра то, што шмат з боку некаторых людзей, якія вось нясуць у сябе беларушчыну, не ўсіх, некаторых, якія нясуць у сябе беларушчыну, якія размаўляюць на беларускай, якія вось за дэмакратычныя ідэалы, і ну да іх цяжка трапіць, да іх цяжка дагрукацца. Ты павінен адпавядаць там нейкім крытэрыям, нейкім вось такім гісторыям, што ну нібыта ты на суразмоўе на нейкую працу падыходзіш, і толькі калі вось ты будзеш адпавядаць там нейкім крытэрыям, то мы з табой, ты маеш права вось быць побач з намі і лічыцца беларусам. Мне здаецца, што гэта зусім так сабе ідэя, і яна не ідзе вось на карысць нікому. І ў гэтым сэнсе мяне вельмі уразіла тое ж кам'юніці Каржа, дзе яны збіраюцца там на двіжы, яны там на тусы, яны просто кайфуюць. І мне здаецца, што беларускай мове, беларушчыне просто трэба кайфаваць ад таго, што мы беларусы, мы класныя вось просто на базовых настройках, і давайте будзем класнымі разам. Вось і ўсё. Калі ты маеш там нейкі імпэт, нейкую гісторыю, негдзе размаўляць па-беларуску, недзе што-то зрабіць па-беларуску, так давайте падтрымліваць. Слухай, я, конечно, тебе трэба становіцца міністрам культуры з твоей такой праграмай. В прынцыпе, ты прыдумал лайфхакі, як у нас все мусіць быць добра. Але я разумею людзей, якія пачынаюць, разумею, але не падзяляю іх паводзіны наконт таго, што яны пачынаюць токсіць. Гэта просто, адсутнасць сілаў. Гэта стомленасць, таму што калі ты сапраўды, а некаторыя людзі, я разумею, што это не пытанне 2020 года, 2010 года, 2006 ці 90 нават 4 года. Некаторыя людзі яшчэ з савецкіх часоў змагаюцца за гэта. Ну і зразумела, калі яны не тое, што яны бачаць, што марна становіцца. Все не марна. Інфраструктура зараз, якая ёсць для ўсяго беларускага, не толькі беларускамоўнага, яна такая, якой ніколі не было. І мне людзі, якія в ручняку пратэсным знаходзяцца з 96-го года, яны кажуць, Мікіта, все как бы кепска, но это базовая наша наладка. У нас заўсёды все кепска. Але настолькі добра кепска у нас не было ніколі, тому што мы зараз маем разгалінаваную сетку ютубаў, медыяў, тик-ток з'явіўся, які, яны яшчэ не навучыліся яго кантраляваць, акрамя... Вернули Ціхановскую латушку. Матка боска. Бач, як усё наладзілася. Каментары вернулі на онлайнеры. Таму там нешта адбываецца. Безумоўна, все залежыць ад унутраных наладак і ад твайго майндсета. То бок я разумею, што калі я буду чакаць гэтай беларускасці ад іншых людзей, мне пізда. Аб'ектыўна, таму што гэта вельмі цяжка. Гэта вера, якая вельмі марудна распаўсюджваецца. Калі я буду рабіць гэта для сябе, таму што гэта адпавядае мне з гэтым добра, я ад гэтага сябе адчуваю как-то лепей, яно будзе нармалёва, і нейкая энергія ад мяне таксама будзе распаўсюджвацца нармалёва, а не тое, што я не ведаю, з парога я табе буду казаць, чаго ты мне сказал, здравствуй. Кажы мне, вітай мяне па-беларуску, мовна кажучы, навошта адразу псаваць атмасферу. Таму неяк так. Да? Там было пытанне, о чем вы жалеете за последние 5 лет? Я так страшуся вось гэтых таких глубоких філасофскіх пытанняў. Хутка 9 жніўня, Саша, что ты хацеў? Все будут нейкія вынікі рабіць, падводзіць. Чым я жалею за апошнія 5 гадоў? Мне учора у меня был у Инстаграме, ведаеш, вось гэты ўспаміны, там 5 гадоў таму у мяне была гісторыя ў тым, што я сфоткаўся на мітынгу Ціхановскай трыо Ціхановскай у парке Дружбы народаў, і я просто памятаю, як я ехаў туды такі натхнённы, адтуль такі натхнённы, і гэтак далей. Гэта было вельмі крута і прыгожа. А аб чым я жалею? Напэўна, можа, што недзе не зрабіў больш якасных відосаў, такіх прям крутых, як вось там кіно, гэта пра разорваную Беларусь, вось гэта ўсё, такога больш значнага.
А так, что жалеть? Фуджи, у меня все лытки уже в слюне от тебе. Что жалеть? Все нормально. Ну, дякую Богу. Жыццё ідзе, як ідзе, а ты аб чым жалееш? Слушай, нет, только шкадую про то, что не стал у эміграцыі, не разобрался, хотя и так само это такая, ведаешь, такое абвінавачванне вельмі надуманное. Я как бы мы першы раз робім рэвалюцыю, нейкія перамены ў Украіне. Я бы хацеў сказаць, калі людзі пачынаюць там называць беларусаў лузерамі, паглядзіце, ласка, напрыклад, нашых so-called больш паспяховых суседзяў. У іх таксама 19 стагоддзя вся гісторыя была паразу. Просто паўстанне правалілася, пасля бац, краіны агулам няма, все падзялілі. Але любая першая перамога мяняет кантэкст. І ў Беларусі будзе все абсолютно тое ж самае. Будзем гераічна ўспрымаць все гэтыя нашы паразы як крокі да перамогі. Таму все залежыць просто зноў ж такі ад настроек і ад майндсета. Наконт практычных пытанняў я просто шкадую про тое, што зараз я з вялікай цяжкасцю прабіваюся з дакументамі. Трэба было рабіць іх раней, але я распавядаў, напэўна, гэту гісторыю, калі мне здалі. У меня была самая кароткая дамова на аренду жылля ў Варшаве. Напэўна, у гісторыю мне здалі на 3 месяцы. Таких дамоваў не бывае. А я яшчэ падумаў, вау, як мне пашчасціла, я ж домой поеду праз 3 месяцы, это было 21 годзе. Ну, вось не здарылася. Але я ж табе кажу, што я моя наіўнасць абгрунтаваная. Ніхто ніколі не займаўся гэтым прафесійна. Магчыма, калі здарыцца другі шанец, гэта все будзе наладжана і будзе больш аб'ектыўна і адэкватна. Блин, і ангельскую трэба было вучыць. Польскую трэба лепей вучыць, да. Все трэба мову вучыць. І беларускую трэба было вучыць раней. Ой, вось уже пачынаецца духота. Саня на ДР. 2 или 3 лучше дарить. Это жартик про то, что ты хочешь нерухомость на свой день народження. Так, 2. 2? А что будет реально? Я просто знаходжуся у чаті, я хочу, блядь, выйти из него к херам, які там организуют тебе подарунок на день народження. Тому, как бы, что ты хочешь на день народження? Так я не ведаю, гэта моя самая вялікая праблема. Я не ведаю, што мне трэба, у меня ўсё ёсць. У меня вось ёсць падкаст, у мяне ёсць сабака, у меня ёсць дзяўчына, у меня ёсць дзе жыць, грошыкі, дзякуй Богу, на тое, каб жыць ёсць. Таму, ну што, жывем. Ці хочаш ты ў вандроўку да чэмпіяната свету 2026 года? Блин, гэта было б круто. А дзе 2026 год? США, Канада, Мексика. О, прикольно. США, Канада, Мексика. І гэта б, конечно, было вельмі кайфова. Але там візы і всякія такія гісторыі. Але, блин, можа прыдумаць нейкі праектик, прадаць яго букам. І все. Там, кажуць, візы лёгка даюць. Ты ж был в Канадзе. Ну, там мне запрашэнне рабілі. Да. Што з гэтым усім рабіць, Саша, і калі яно ўсё скончыцца? Рабіць, жыць, станавіцца лепш. І верыць у тое, што ўсё будзе добра. Блин, я так кажу, як коуч нейкі. Але, ну, сапраўды, гэта самая простая гісторыя. Нешта рабіць і спадзявацца на тое, што заўтра будзе лепш, чым сёння. А калі скончыцца, ну, скончыцца, калі для цябе менавіта, калі ты памрэш. Вось тады ўсё скончыцца. А пакуль не паміраеш, так што, трэба нешта рабіць. І што рабіць, калі ўсё скончыцца? Я не ведаю, калі ўсё скончыцца абсалютна, але ў любым выпадку. То бок, сэнс, глядзі, той факт, што мы не ведаем, калі ўсё скончыцца, не дае нам дазвалення нічога не рабіць. Ну, не тое, што каб нехта там выпісвае дазваленне, і таксама не хочацца, каб быў нейкі прымус. Мне падаецца, што шмат каго і пужае гэта гісторыя пра тое, што ім не даюць, як цытуючы класіка, жыць в кайф, а нібыта прымушаюць да там нейкай барацьбы. Я, дарэчы, думаў, у меня сёння жонка пачала глядзець Дудя пра нямецкую тюрьму, что-то такое. Я пожартаваў, выйшаў, кажу, ты за моей спиной Дудя смотришь. Вось, і, ну, і зноў пачаў ей душніць з гэтай всей, ну, рускамірнай тэмай і тэмай этих вот хороших русских. І я, ведаеш, вось я гляджу на некаторую рускую міграцыю, людзей, якія рабілі вельмі класныя рэчы, то бок эти фонды всялякія, то бок людзі, якія рабілі класныя расследаванні, гэтак далей, і я гляджу, як яны жывуць у эміграцыі, і я не тое, што зайздрошчу, але у мяне разрыв шаблона. Ну, то бок, потому что люди пишут там гісторыі по типу там намагаюся есці, не губляць мышечную массу і есці як мінімум 2 стейка на тыдзень. Ці там, я не ведаю, ну, яны кайфуюць там. Ну, то бок, я сур'ёзна, я калі гляджу некаторых, мне нешта трапляецца, мало на каго падпісана аб'ектыўна. Калі мне нешта там дасылаюць, ці нешта трапляецца знянацку, блин, адчуванне такое, што это не міграцыя, а хэппенінг. Ну, сур'ёзна, то бок яны, прытым яны нібыта робяць нармалёвыя рэчы, але паралельна, ну, не то, што захоўваюць, ну, я не бачу ў астрыні патрэбы выніку ў гэтым, да? То бок гэта вось такой вот працэс.
сам по сабе. І можа быць яны і маюць рацыю, што яны насалоджваюцца гэтым працэсам, а не так як беларуская вось гэта вся гісторыя, што все скардзяцца, што няма выніку, все херова, все кепска, колькі ўжо можна, і все пачынаюць у выніку таксічыць адзін на аднаго. Ну, а апошні кейс Ціхановскі, мне падаецца, ён такой самы паказальны. Таму, ну, для сябе как бы я раблю нешта далей, нешта, што мусіць адпавядаць мне. Час ад час заёбываюсь, відавочна заёбываюсь. Сёння вось падымаў сабаку на эскалатары, ледзьве не зваліўся з яго. Да. Думаю, ну, чувак, трэба крышачку, напэўна, адпачыць ад гэтага ад усяго. Таму, калі скончыцца, не ведаю, скончыцца, калі скончыцца Пуцін. На жаль, мы, кабзецкі залежныя. Ну, это не азначае, што мы не мусім нічога рабіць і працягваць далей. Мусім. Але это супер цяжка, безумоўна. Вось такая гісторыя. Ну, клас. Вось на гэтай... Нічога класнага. На гэтай, давай. Слухайте, у нас был год подкасту. Так. У Івульны дзень народзіна, у меня дзень народзіна. Калі ёсць капейчына какая-нибудь і вольная, на развіццё беларускага ютуба, калі ласачка, кіньце, каб нам у наступным месяцы можна было што здымаць. Так, і што монтаваць. І за што монтаваць. Ведаеш, колькі мы ўжо нічога не зараблялі з падкаста? Шмат. 8 месяцаў, напэўна, агулам. Там было хаця б раней па 30 евро нешта капала. Карацей, дзякую вам вялікі, што вы з намі. Падкаст называецца «Нешта будзе». Я, Фуджи, Саша. Вельмі вам удзячны, што вы па-ранейшаму з намі. І нешта будзе. І спадзяюся, што это нешта будзе добрае. Всё, пакуль.